Добрый дзень, паважаныя чытачы. Гродзенская абласная навуковая бібліятэка імя Юхіма Карскага працягвае свой відэапраект кнігі, з якімі працуюць, вучацца, дасягаюць поспеху, які знаёміць чытачоў з фондамі нашай бібліятэкі. Наступны раздзел відэапраекта прысвячаецца нашаму слаўнаму, любімаму гораду Гродна. Гродна – унікальны горад Беларусі. Адметнасць яго заключаецца не толькі ў геаграфічным палажэнні, але і ў культурна-гістарычнай своеасаблівасці. Гэты горад нездарма называюць каралеўскім. Велічныя замкі і палацы, зграбныя касцёлы, прыгожыя цэрквы прыцягваюць сюды падарожнікаў. Тут уцалела мноства гістарычных помнікаў, цэласная забудова гістарычнай часткі горада, а таксама цудоўныя славутасці, якія даўно сталі візітнай карткай Гродна і дзякуючы якім турысты яго любяць і актыўна наведваюць. Вялікія князі і каралі ВКЛ і Рэчы Паспалітай неаднаразова наведваліся ў горад. Гродна падарыў свету шмат знакамітых пісьменнікаў, вучоных, мастакоў, тэатральных дзеячаў, военачальнікаў. У Гродзенскай абласной навуковай бібліятэцы імя Юхіма Карскага знаходзіцца шмат кніг і цікавых матэрыялаў, прысвечаных гораду Наднёманаў, якія дапамогуць глыбей пазнаёміцца з гісторыяй і сучаснасцю горада як гродзенцам, так і ўсім жадаючым наведаць наш славуты горад. На выставе прадстаўлены матэрыялы з фонда аддзела краязнаўства і прыватнай калекцыі краязнаўца Александра Сявенкі. Сярод экспанатаў вы можаце ўбачыць карты і планы горада, дакументы, якія тычацца канфесійнай гісторыі Гродна, падзей Першай сусветнай вайны на тэрыторыі горада і яго ваколіц. Старадаўнюю гісторыю Гродна асабліва яскрава адлюстроўваюць фотаздымкі, зробленыя ў гарадскіх фотаатэлье Карасіка і Рубінштэйна. Вось, напрыклад, на гэтым фотаздымку можна ўбачыць вядомую гродзенскую фотамадэль Антаніну Самсонаву. Таксама на выставе прадстаўлены літаратура і артэфакты з гісторыі Гродзенскай губерніі канца 19-га, пачатку 20-га стагоддзя. Далей мы пераходзім да сучаснай літаратуры аб Гродні. Як ужо было сказана раней, у абласной бібліятэцы імя Карскага захоўваецца вельмі шмат кніг, прысвечаных нашаму гораду і рэгіёну. У першую чаргу хацелася б звярнуць увагу на выданні, падрыхтаваныя да 75-годдзя Гродзенскай вобласці. Гэта фотаальбомы «Гродненшчына», художественны образ Гродненшчыны, Гродна падарожжа ў часе. У альбоме «Гродненшчына» прадстаўлена інфармацыя аб усіх этапах станаўлення і развіцця Гродненскай вобласці, праілюстраваная больш чым за 500 унікальнымі фотаздымкамі. Аўтарамі здымкаў выступілі фотакарэспандэнты Белта, у тым ліку Леанід Шчаглоў, які сабраў вялікі фотаархіў за некалькі дзесяцігоддзяў. У фотаальбоме «Художественны образ Гродненшчыны» прадстаўлены работы каля 70 мастакоў рэгіёну, якія тварылі ў розныя гады. У кнігу-альбом з серыі «Падарожжа ў часе», прысвечаную гораду Гродна, увайшлі старадаўнія фатаграфіі і паштоўкі канца 19-га, пачатку 20-га стагоддзяў з калекцыі Уладзіміра Ліхадзедава. На суседняй паліцы вы можаце ўбачыць не менш цікавыя кнігі, якія раскрываюць гістарычны, культурны і турыстычны патэнцыял горада. Далей прадстаўлены выданні апошняга дзесяцігоддзя, якія змяшчаюць інфармацыю пра жыццё губернскага Гродна, пра жыццё горада і яго ваколіц падчас Першай і Другой сусветных войн. Шмат можна сказаць пра калекцыю кніг знакамітага гродзенскага краязнаўца Віктара Саяпіна. У гораду Гродна Саяпін прысвяціў больш за 30 кніг. У СМІ налічваецца больш за 400 публікацый. Віктар Саяпін таксама здымаў і дакументальныя фільмы. Ва ўсіх яго краязнаўчых працах гісторыя вуліц, дамоў, людзей, прадпрыемстваў, з якіх складваецца агульная атмасфера горада мінулага стагоддзя. На паліцы прадстаўлены адны з самых папулярных выданняў гродзенскага краязнаўца. Акрамя таго, у сценах нашай бібліятэкі вы таксама можаце азнаёміцца і з дакументальнымі фільмамі Віктара Саяпіна пра Гродна. Асаблівую ўвагу хацелася б звярнуць на кнігі, якія знаходзяцца на першай паліцы. Гэтыя адносна новыя выданні расказваюць пра Гродна праз успаміны і легенды. Журналіст Руслан Кулевіч ужо некалькі гадоў збірае ўспаміны пажылых гродзенцаў, чые дзяцінства і маладосць прайшлі ў міжваенны перыяд і падчас Другой сусветнай вайны. З гэтых гутарак паўстаў цыкл інтэрнэт-артыкулаў, а ў 2018 і 2019 гадах выйшлі папяровыя кнігі. Гэта кнігі «Горад-1», «Успаміны розныя» і «Гісторыі з гродзенскіх вуліц». Зараз Кулевіч працуе над 3-й кнігай успамінаў. Таксама ўспаміны гродзенцаў змяшчаюць кнігі «Зусім іншы горад», «Гісторыя 20-го стагоддзя ва ўспамінах гродзенцаў», «Бой за Гродно в сентябре 1939 года глазами участников и очевидцев». Пра легенды і адметныя мясціны Гродна апавядаюць кнігі краязнаўца Андрэя Павача,
гродзенскія гісторыі, легенды Нестарой-Гародні, Гродна-Зазеркалье, Красная кніга Гродна. Асобна хацелася б звярнуць увагу на кампакт-дыскі, якія змяшчаюць інфармацыю як пра Гродна і Гродзенскую вобласць, так і пра знакамітых людзей, якія сваёй дзейнасцю праславілі наш рэгіён. Гэта Максім Богданович, Міхаіл Клеафас-Агінскі, Напалеон Орда, Юліан Немцевіч і іншыя выдатныя асобы. Дыскі, як і кнігі, даступны для нашых чытачоў. Такім чынам, мы прадставілі вам папулярныя выданні пра наш горад Гродна. На паліцах прадстаўлена далёка не ўся літаратура па дадзенай тэме, але вы з лёгкасцю можаце азнаёміцца з астатнімі кнігамі ў сценах нашай бібліятэкі.